У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пана з вами. И с Духом Твоим. Суди меня, Боже, и рассуди мою справу с народом безбожным. От людей криводушных и несправедливых избав меня, бо Ты, Бог мой, моя оборона. Гэтымі словамі антыфона на паход распачынаем святую імшу у пятую нядзелю Вялікага посту. Як заўважылі ўжо сёння, крыжы завешаныя, закрытыя фіолетовым тканінай і застануцца аж до конца літургіі мукі Пана Великую Пятніцу. Каб мы пасля паглядзелі новым адмененым позіркам на нашага Збавителя, які памёр за кожнага з нас на крыжы. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры, на гэтай літургіі. Сёння перажываем трэці дзень нашых парафіяльных рэкалекцый, падрыхтоўкі да перажывання Вялікага тыдня Трыдума Пасхальнага да святаў велікодных. Падчас гэтай святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Юрыя Зісер. На пачатку святой імшы перапросім Бога за нашу грэшнасць і недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, за расширение учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу на святейшым заўсёды Панну Марыю. І вас, браты і сёстры, помоліться за мяне. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молимся. Просим Тебе, Пане наш Боже, да поможи нам жить у той любови, якою полюбил нас Твой Сын Иисус Христос, и отдавший себе за нас на смерть крыжовую, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. «Вось надыходзяць дні, каже Пан, калі установлю з домом Ізраїля і з домом Юди новий заповіт. Не паводле заповіту, які я установив з їх продкамі ў дзень, калі ўзяў іх за руку, каб вывести з землі египетской. Той заповіт мой порушили, хоць я быў іх владаром, каже Пан. Але вось заповіт, які установлю з домом Ізраїля пасля гэтых дзён, каже Пан. Укладу закон мой унутро іхняе, і напишу яго на іхніх сэрцах, і буду ім Богом, а яны будуць маім народам. І больш не будуць вучыць яны ближняга свайго ці брата, кажучы: пазнайце Пана,
бо ўсе ад найменшага да найбольшага з іх пазнаюць мяне, кажа пан. Таму што дарую ім правіны іх грахоў і больш не буду успамінаць. Гэта Слова Божае. Чистое сердце створил во мне Боже, чистое сердце створил во мне Боже. Смилуйся надо мною, Боже, у великой милости Твоей, и в полноте милосердности Твоей снищи беззаконие мое. Обмыть целком меня от провинов моих, и очисти меня от греху моего. Чистое сердце створил во мне Боже, чистое сердце створил во мне Боже, и обновил во мне тривалый дух. Не откинь меня от своего обличия, и не позбавь меня Духа Твоего Святого. Чистое сердце створил во мне Боже, верни мне радость избавления Твоего, и умацуй меня Духом прихильным, научи меня правых шляхам Твоим, и безбожники до Тебе вернутся. Чистое сердце створил во мне Боже. Читание послания до Габреев. Христос у дни тела своего с мощным голосом и со слезьми вознес молитвы и просьбы до того, кто мог врятовать его от смерти, и был выслуханный за свою покорливость. Хоть был сыном, научился послухняности простое, что вытерпел, и, будучи досконалым, стал для всех, кто ему послухняны, причиной вечного избавления. И Богом был обещанный першосвятаром на узор Мельхизедека. Это Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Коли хто служить мне, нехай йде моим шляхом, каже пан, іде я там буде і слуга мой. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час были некоторые греки сярод тых, хто прыйшоў пакланіцца Богу на свята. Яны падышлі да Філіпа, які быў з Бетсайды Галілейскай, і прасілі яго, кажучы: «Пане, мы хочам бачыць Езуса». Філіп пайшоў і сказаў пра гэта Андрэю. І пайшлі Андрэй з Філіпам і расказалі Езусу. А Езус сказаў яму адказ: «Настала гадзіна уславіцца Сыну Чалавечаму. Сапраўды, сапраўды кажу вам. Калі пшанічнае зерне, упаўшы ў зямлю, не памрэ, то застанецца адно, а калі памрэ, то прынясе багаты плён. Хто любіць жыццё сваё, загубіць яго, а той, хто ненавідзіць жыццё сваё на гэтым свеце, захавае яго для вечнага жыцця. Калі хто служыць мне, няхай ідзе маім шляхам, і дзе я, там будзе і слуга мой.
І хто мне служыць, таго ўшануе Отец мой. Цяпер усхвалявана душа моя, і што мне сказаць? Ойча, захавай мяне ад гэтай гадзіны. Але ж дзеля гэтай гадзіны я і прыйшоў. Ойча, услаў імя сваё, і пачуўся з неба голас: уславіў і услаўлю зноў. Народ, які стаяў, учуў гэта, казаў: гэта гром? Іншыя ж казалі: анёл гаварыў з ім. А Jesús адказаў, кажучы: не дзеля мяне быў гэты голас, а дзеля вас. Цяпер адбываецца суд над гэтым светам, цяпер князь гэтага свету будзе выкінуты вон. І я, калі буду ўзяты над зямлёю, усіх прыцягну да сябе. Казаў жа ён гэта, прадказваючы, якою смерцю меўся памерці. Гэта слова Пана. Похвален Иисус Христос. Дети, калі ласка, запрашаю, прыйдзіце сюды бліжэй да алтара. Усе дзеці, трэці дзень рэкалекцыі мы будзем разважаць. Хадзіце, хто там яшчэ бачу, ой, там вас шмат, хадзіце сюды усе дзеці. Будзем з вами размаўляць на тэму святога Євангелія. Ну, бачу, хіба з вас толькі некаторыя былі на 2 днях рэкалекцыі, правда? Хто з вас быў у пятніцу, суботу ў касцеле, тут перед алтаром? Вельмі добра. Был суботу, хорошо, вельмі добра. І цяпер вельмі добра, так. І пятніцу быў. Давайте, дзеці, прыпомнім, каб таксама ўсе мамы і таты, і дарослыя успомнілі сабе, хто быў, аб чым мы з вами разважалі ў першы дзень рэкалекцыі. Што такое рэкалекцыі, правда, пытанне? І памятаеце, вот такі портфель у меня вось быў, зараз я яго возьму зноў, і ў пятніцу там нешта было ў гэтым портфелі, хто памятае? Добра. Молоко кипела. Молоко кипела, правда? І чаму яны там былі, давайте прыпомнім усе разам. Хто ведае? Мы ўспаміналі аднаго святога, які карыстаўся пілой і малатком. Добра. Святый Юзеф. Вельмі добра. Святы Юзеф быў плотнікам, альбо цесляй па-беларуску. І вось, святы Юзеф нам дае такі прыклад, што старшае мае быць занята перш за ўсё не працамі, якімі зямнымі, але Богам, а пасля ўсё. Это першы дзень, а рэкалекцыі, што значыць у нас? Рэколлеры, я тлумачу, дзеці. Памятаеце, дзяўчынка сабірала сшыткі тут вось у пакет, хто быў? Памятаеце, што гэта значыць? Ну, то там скажа старэйшы. Ласка, скажы. Собирали сердца наши. Собирать наше сердце, склеивать наше сердце. Это есть рэкалекцыі, само слово так азначае. І у другі дзень рэкалекцыі мы з вами гаварылі, памятаеце, я хадзіў нешта тут, вось узяў, там нешта там знайшоў. Хто ўспомніць? Ключи. Вельмі добра. І гэтыя ключы азначалі што? Каб наше сэрца адкрылася праз што? Якія ключы? Праз зверы. Дзверы нашага сэрца. І мы казалі, перша вера, надзея і любоў. Добра, ўсё ўспомнілі. Браты і сёстры, хто не быў, больш не распавяду, бо займе гэта часу, як першы, другі, трэці дзень. Будзем у касцеле да вечара. Пагэтаму цяпер мы з вами ўспомнім Евангелие, якое было толькі што прачытанае. Ці хтось з дзяцей уважліва слухаў? Што там распавядае Евангелие? Там сёння так шмат усяго напісана. Хоць што-небудзь, хто сабе прыпомніць? Ніхто нічога не прыпамінае. Пан Езус быў
у горадзе нейкім Єрусаліме, гэта канкрэтны горад, і да яго прыйшлі два вучні, якіх імёны былі Філіп і Андрэй, і яны казалі, што яго хочуць убачыць грэкі. Людзі, якія не ведалі аднаго Бога, адзінага Бога, яны хацелі пабачыць Езуса. І сёння, каб было лягчэй з дзецьмі тут разважаць, то я зноў маю казанку-самабранку. Хто не памятае, то я, можа, прыпомню вам, браты і сёстры, што 15 год таму назад я быў ксёндзом вікарым тут, 2 гады служыў, можа, з некаторымі з вамі мы і бачыліся, я ўпэўнены нават у гэтым. І прамаўляў казанне да дзяцей заўсёды на працягу амаль 2 гадоў. І гэты вось партфель, ранец, заўсёды быў са мной. Ён ужо 15, бачыце, гадоў больш са мной. Ён нам дапамагае Слова Божае памятаць, дзецям асабліва, вядома, але дарослыя паказвае практыка, што потым лепш памятаюць Божае Слова. І дзеці трэба задаваць пытанне, што там унутры, і тое, што там мы знойдзем, нам дапаможа сёння крыху больш і даўжэй памятаць і разумець Божае Слова. Трэба задаваць вопросы, пытанні. Там можна пытанне задаваць, ці гэта можна есці, ці гэта круглае, ці квадратнае. Вот такія пытанні задавайце. Хто хоча задаць пытанне нейкае? Добра? Да, забыл вопрос. Ну-ка. Гэта съедобна? Не, гэта не можна есці. Добра? Оно твердое? Да, так, твердое. Оно для чего-то нужное? Нужное, да? Да. А для чего-то нужное, да, правильно. Нужное. Тут вот гэтыя две рэчы дзеці амаль кожны дзень карыстаюцца, ну, некаторыя людзі, напэўна, кожны дзень карыстаюцца. Учебник? Не, Это Библия? не. Я буду падказваць, бо звычайна так ужо ёсць, ведаю з практыкі, трэба трошкі падказаць. Дзеці, тут знаходзіцца штосьці, што дапамагае, увага, хто першы падніме руку, дапамагае крыху лепш бачыць. Очки. Так, зараз. Паглядзіце. Бачыце акуляры, ачкі, якія файныя. Зараз. І ў некаторых у вас ёсць, дзеці, акуляры, правда? І для некаторых людзей асабліва яны неабходныя. Але сёння, каб мы лепш памяталі Божае Слова, гэтыя акуляры сабе памятаеце. Здараецца так, што душа чалавека становіцца сляпой і не можа бачыць Езуса. І гэта вельмі падобнае да таго, калі чалавек траціць зрок. А хто-небудзь бачыў увогуле чалавека, які увогуле сляпы? Хто-небудзь бачыў з дзяцей, бачылі? Як гэтыя людзі ходзяць, чым яны карыстаюцца? Они иногда рождаются слепыми. Не, а как ходит этот человек, который не видит? Ну, как он найдет дорогу? С помощью собаки или тростью. Вельмі добра. І ведаеце, што у такіх людзей заўсёды нейкая дапамога ёсць. У нашай душы заўсёды ёсць магчымасць бачыць, нават калі настанецца сляпой праз сатану і грэх. І тады Пан Езус высылае сваіх дапаможнікаў, сваіх святароў, высылае людзей, якія ўжо бачаць добра Хрыста, да тых, якія не бачаць, і людзі, которые ўжо бачаць Хрыста, заўсёды, так як сёння ў Евангелі, маюць паказваць Езуса, прыносіць такія акуляры. Як гэта выглядала па такім практычным вымярэнні? Гэта значыць, як у жыцці гэта будзе выглядаць? Ну, напрыклад, дзеці, глядзіце. Я памятаю, калі тут казанне гаварыў, дзеці рыхтаваліся да першай камуніі, і дзецям кажу так, што абавязкова кожная мама і тата дзяцей, якія рыхтуюцца да першай камуніі, маюць хадзіць на святую імшу. Гэта абавязак. У маёй парафіі, дзе я служу, таксама. У кожнай парафіі. Хто з вас рыхтуецца да першай камуніі? У гэтым годзе хто пойдзе да першай камуніі, дзеці? Вельмі добра. І вось,
пачалі хадзіць з адной дзяўчынкай мама і тата, которые не хадзілі ўвогуле ніколі. Як гэта адбылося? Дзяўчынка пришла додому с костела и сказала: мама и папа, следующее воскресенье со мной идете в костел. Все. А папа говорит: я не готов, куда с тобой ходить там? Ксёнд сказал, надо ходить в костел, иначе меня к первому причастию не примут. И они пачалі ходить разом, и это вельми подобно до того, что они пачалі закладать окуляры. И лепш бачыць Бога. Бо они пасля пошли до споведи, очистили душу. Пасля гэтыя мама і тата подумали, каб чытаць Біблію. І паглядзіце, дзяўчынка, іх дачка прывяла іх да Хрыста і показала ім, дала такія акуляры. І гэтую дзяўчынку я спаткаў, калі ёй ужо было 21 год. Яна ехала з намі на ТЗ, на малітоўнае спатканне моладзі на Новы год. І яна гэтую гісторыю распавяла. Спадзяюся, можа, яна тут ёсць сёння ў касцеле, і яе бацькі таксама, якія па сённяшні дзень ужо разам з вернікамі тут моляцца. Але калі дзеці, чалавек застанецца увогуле у грахах, не паслухае ні таго, хто хоча прывесці да Хрыста, то тут ёсць яшчэ адна рэч, якая дапаможа нам памятаць, што з ім адбудзецца. Задавайце, калі ласка, пытанне, бо тут другая рэч яшчэ ёсць. Ну, квадратне? Круглая. Вот шарик? Не, не шарик, але таксама бывае тут шарик. Молодец. Она съедобна? Нет. Дети, тут есть шкло. Стекло есть тут. О, Яня, молодец. А кто сказал? Хорошо. Поможешь мне достать это? Достань, пожалуйста. О, спасибо тебе. Спасибо. Идите, поглядите. Калі хтосьці не паслухае, веруючы чалавека прыйшоў да Хрыста, яго бачыў, спаглядаў на Хрыста, прымаў яго ў сэрца, то ён тады ўсё жыццё будзе бачыць, ведаеце каго? Паглядзі, каго ты там бачыш. Себя. Себя видишь. А ты кого видишь? Тоже себя. Как это так? Каждый сам себя. Потому что это что? Поглядите теперь. И представляете, дети, вот такое зеркало, люстерка, и оно з'является перед вачами человека, он бачит только себя. И дорослое дитё. Только важно, что я сказал. Только то, что я думаю, это правда. Только то, что я хочу, и оно повинно быть найважнейшее. И каждый сам себе бачит так человек. И для того, как эта люстерка с вачай отнять, как человек не стался сам для себя Богом, дорогие батьки, треба неустанно сюда приходить в этот дом Божий. И неустанно будовать дом Божий в своем доме, в своей квартире. Это есть основа нашего веровызнания. Такие люстерки, коли часто споглядаетеся кожен день на себе, то подумайте про это. Ці я бачу Бога увогуле, ці я бачу Його руку у своїм щоденним функціонуванні, у своїй праці, у своїх обов'язках, ці тільки бачу свої амбіції, бачу свою гординю, свої плани, а Богу не даю місця. І кожен раз, коли люстерка буде перед нами, нехай возникає це питання. І вельми, я думаю, буде вам допоможним і дітям, і дорослим так само, тое, що буде з'являтися в наших думках при гэтым питанні, а нехай усникає у нас завсёды слово злучення. Я люблю Бога. Я люблю Єзуса. Давайте, дети, повторим. Я люблю Бога. Я люблю Бога. Я люблю Єзуса. Я люблю Бога. Я люблю Єзуса. І гэта нам заўсёды дапамагае, такое паўтарэнне дапамагае адысці ад сваёй гардыні, ад сваіх амбіцый і скіраваць зрок на Пана Бога. На гэтым мы завершаем наши рэкалекцыі великапостныя. Дорогие браты і сёстры, рэкалекцыі толькі запрашаюць, каб распачаць штосьці новае, важнае і перамяняць у сабе. За нас нічога ніхто не зробіць. А не зробіць нехта толькі можа нас прывесці на пачатак да Хрыста. Без Хрыста мы не можем зразумець сэнс нашего існавання. Давайте будем адважнымі,
і адчынім дзверы Христу. Напрыканцы ўжо для дарослых такой другі так напрыканцы гісторыю для дарослых сёння прыйшоўшы дадому, пачытайце ў інтэрнэце, знойдзеце пра такога художніка Кольманта Хунта, які жыў у 19 Хунт, яго прозвішча. І ён жыў у 19 стагоддзі. У 1854 годзе ён намаляваў абраз такі. На гэтым абразе прадстаўлены Езус Христус, які так амаль на світанні прыходзіць да дзвярэй дома і нясе ў руках такі фонарык. І Езус Христус падыходзіць да гэтых дзвярэй, стукае другой рукой. І крытыкі малярства сказалі, што ён не завяршыў свайго гэтага твору, бо няма ручкі, няма клямкі, за якую мог бы Христус адчыніць дзверы. І тады гэты художнік сказаў, што вобраз поўнасцю завершаны. Бо ручка, клямка і ключ, якім можна адкрыць, знаходзіцца ўнутры. Калі не адчыніць чалавек сэрца Богу, Бог не мае магчымасці прыйсці да яго. І рэкалекцыі адчыняюць гэтае сэрца, каб яно было адчыненае, і Бог усемагутны чакае сваё стварэнне, каб яно згадзілася прыняць. Памятаць. Пахвалёны Езус Христос. А цяпер такая справа, што можна ўстаць, як хто хоча. Я хачу падзякаваць, браты і сёстры, за супольныя малітвы і разважанне Божага Слова. Як ксёндз пробашч аб'яўляў, я таксама прыязджаю з такой просьбай аб дапамозе ў будове касцёла ў Смаргоне, дзе служу. І ўжо цяпер хачу ад нашых парафіянаў шчыра дзякаваць Богу найвышэйшаму, ксёндзу пробашчу за запрашэнне, і вам, браты і сёстры, за такую салідарнасць хрысціянскую, за дапамогу ў будаванні святыні. Ёсць такія картачкі пры выхадзе з касцёла сёння. Забярыце, калі ласка, з сабой, міністранты будуць раздаваць, там прадстаўлены святы Ян Павел II, а з адваротнага боку гэтай картачкі прадстаўлены, як будзе выглядаць касцёл у Смаргоне, усе даныя кантактныя нашай парафіі, зрэшты, ёсць група ВКонтакце, можна сачыць за ўсім, што ў нас адбываецца, вельмі такая актыўная група ВКонтакце. Ёсць таксама розна там інфармацыі наконт ксяндза пробашчы, няхай будзе на памяць гэтая картачка. А таксама, хто будзе ў Смаргоне, гэта не для краснага слаўца кажу, але шчыра запрашаю. Можна прыйсці у касцёл, у капліцу святога Яна Паўла II, прыгадайце, што вы са Смаргоне, і мы вас годна прывітаем з вялікай удзячнасцю. Благослови Боже, яшчэ раз шчырае дзякуй. Вызнам нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Тварыцеля неба і зямлі, усяго важнага і немажнага, адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжаного, і над усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народженного, нестворенного, одинасудного Айцу, разумевшегося сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и уцеловился от Духа Святого, в Девы Марии, и стався человеком, укрыжована так само за нас при Понтским Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес по Писанию. Зашел на небо, сидеть праворуч Отца, но хвалим, видите грехи померли. Дарство не будет конца. Веру Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отца і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророку, веру в один и святый католицкий и апостольский костел, для odpuszczenia grzechów i czekają воскрешения померлых. Да Бога, які праз святых рост адрадзіў нас і паклікаў да вечнага жыцця, узнясём нашы супольныя малітвы і просьбы.
Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб у Богу яны чэрпалі сілы і заўсёды адстойвалі справядлівасць і праўду. Цябе просім. Молімся за людзей, якія адышлі ад касцёла, каб яны не трапілі ў сеці злога духа і атрымалі ласку на вяртанне. Цябе просім. Молімся за народы свету, каб на шляху да лепшай будучыні яны кіраваліся святлом Божай праўды, запісанай у Евангеліі. Цябе просім. Молімся за дзяцей, якія ў бліжэйшы час прымуць сакрамент хросту, каб на працягу ўсяго жыцця яны заставаліся верныя Хрысту і касцёлу. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб яны вытрывалі ў еднасці, да якой паклікаў іх Езус Хрыстус. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб мы ахвотна слухалі Слова Божие і трывалі ў малітве. Цябе просім. Молимся об ласце життя вічного для померного Юрия Зісер. Тебе просим. Всемогутний Боже, Ти дав нам життя і неспинно спосилаєш нам Твої ласки. Учини, просим, каб мы с удячностью примали Твои дары и делились ими с ближними. Раз Христа, Пана нашего. Ахвяровальники сьогодні збираємо, призначені на будову костьола у Смаргоні святого Яна Павла II. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Выслухай нас, Всемогутный Боже, и силою этой ахвяры очисти Твоих верных, яких привел до познания христианской веры, раз Христа Пана нашего. Pan z wami. Uгору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Всемагутны Вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашае сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы.
Боже, Ты святый, краніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры, абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твоё воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александром, дапаможным біскупам Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыі, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі испаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Твоё валадарства і моц. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя,
але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоєю волей, адарыць яго супакоем і єднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру Ягоною. Пане, я не варты, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде здоров'я душа моя.
Молимся. Просім Цябе, Всемагутны Божа, каб мы заўсёды былі жывымі членамі Христа, цела і кроў якога прымаем, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пані Езо, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Amen. Душпастырскія аб'явы. Сёння заканчэнне рэкалекцый великапостных, пасля імшы вячорнай адбудзецца сёння яшчэ спатканне для моладзі, навукастановая для моладзі, таму шчыра запрашаем, асабліва моладзь, на гэту вячорную імшу і пасля на спатканне. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак у спамогі веравызнаўцаў
у аўторак Маці Божай ласкавай, у сераду каралевы мучанікаў, у чацверг о гадзіне 18 святой сям'і, у пятніцу Маці Божай успамогі, у суботу Маці Божай Фатімскай і ў нядзелю 18 гадзін Маці Божай добрай рады. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем сёння 5-я нядзеля Вялікага посту, распачынаецца перыяд мукі Пана нашага Езуса Хрыста, таму ўсе крыжы ў касцёле закрываем фіялетавай тканінай. Загорнутыя крыжы – гэта сімвал жалю, пакаяння, якім грэшнік павінен аддацца, каб пасля ён мог зноў падняць вочы на веліч Бога, чыё абліччам быццам закрыў ад сябе сваімі беззаконнямі, каб у Вялікую пятніцу нанова адкрыць таямніцу Хрыстовага крыжа. 25 сакавіка ў чацверг урачыстае звеставанне Пана, дзень святасці жыцця, святыя імшы ў нашым касцёле, як у святочны дзень, у 9, 11, 13 гадзін і ў 18:30. А гадзіне 16 святой імшы не будзе. Ва ўсіх касцёлах Беларусі 25 сакавіка ва ўрачыстае звеставанне Пана адбудзецца акцыя «Духоўнае ўсынаўленне», накіраваная на абарону зачатага жыцця, якое знаходзіцца пад пагрозай знішчэння. Запрашаем таксама і нашых парафіянаў далучыцца да гэтай малітвы. Набліжаецца час велікодных святаў і наступная нядзеля, 28 сакавіка, гэта пальмовая нядзеля, якой распачынаем Вялікі тыдзень, у дзень успаміну ўваходу Хрыста ў Іерусалем, і мы прыходзім у святыню з галінкамі вярбы, перажываючы тыя падзеі. У наступную нядзелю асвячэнне вербаў адбудзецца на кожнай святой імшы. Ахвяраванні, складзеныя ў наступную нядзелю, пальмовую нядзелю, нядзелю мукі Пана, будуць прызначаны для духоўнай семінарыі ў Гродні. З 1986 года ў пальмовую нядзелю адзначаецца Сусветны дзень моладзі. Касцёл заклікае да малітвы за моладзь, каб маладыя людзі не баяліся запрасіць Хрыста ў сваё жыццё і кіравацца за ім дарогай крыжа, якая вядзе да радасці велікоднай раніцы. Сёння, выходзячы з касцёла, у закрыстый таксама можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». У закрыстый каля касцёла, пры выхадзе з касцёла, можна набыць розныя велікодныя рэчы, паштоўкі. Таксама ёсць вербачкі, вербы, якія выканалі наша моладзь, моладзь нашай парафіі. Таксама заахвочваем да набыцця такіх вербачак. Шчыра дзякуем усім вам, дарагія мае, за супольную малітву, за складзенае сёння ахвяраванне, за усялякую аказаную дапамогу. Ад усяго сэрца таксама дзякуем ксяндзу Евгену за правядзенне велікапостных рэкалекцый, за яго малітвы ў нашай інтэнцыі, за Слова Божае, якое кіраваў да нас. Няхай добры Бог узнагародзіць айца рэкалекцыяніста сваімі дарамі і благаславіць у яго служэнні. Таксама памятаем, што за ўдзел у рэкалекцыях і велікапостных набажэнствах можна атрымаць ласку поўнага адпусту. І яшчэ такая інфармацыя: на гэтым тыдні дні споведзі будуць у наступных парафіях. У нашай парафіі быў учора такі дзень споведзі, а 23 сакавіка у аўторак дзень споведзі будзе ў парафіі у Небаўзяцце на Свяцейшай Марыі Панны, раён індустрыяльны. У пятніцу 26 сакавіка ў парафіі Святой Сям'і, раён Рабіноўскага, а 27 сакавіка ў суботу дзень споведзі будзе ў парафіі Божай міласэрнасці, раён Маладзёжны. Таксама гэтую інфармацыю можна перадаць іншым, хто яшчэ не паспеў прыйсці да споведзі, хацеў бы гэта зрабіць, паяднацца з Богам. У аўторак індустрыяльны, у пятніцу раён Рабіноўскага і ў суботу на Маладзёжным. А цяпер на тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.
Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдиве тіло і кров Пана нашого Єсуса Христа, тепер і завсюди і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Похвалений Ісус Христос.